Гости у студии. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма. Ён мне пытаецца, куды яму глядзець. Я вас зараз навучу, куды вам глядзець. Вам глядзець вось сюды. Вось сюды. Вот маленькую камеру. Пахвалены Ісус Христос, паважаныя радыёслухачы і відэагледачы YouTube-канала Радыё Марыя. Праграма «Госці ў студыі» урываецца ў вашыя дамы заўчасна. Мы, звычайна, так рана ў госці не ходзім о 11:00. Але сёння у нас ёсць нагода. Ксёндз Андрэй Кеўліч до нас даехаў і прывёз з сабой землічку магілёвскую. Не, не было такого. Ну, собачку привез. Вот так. Заодно. Похваленый Иисус Христос. Ну, як вам там? Ехалася до нас долго? Нормально. То есть дорога больш-менш нормальная. Дождь трошки. А собачку-то на что привезли? Вось мы зараз вам ей не отдадим. Гэта стварэнне цяпер са мной заўсёды. У яго собачка таким, вам потом его покажем, можа, напрыканцы. Калі вось так, давайте такая дамова. Вы тоже сели глядзець ці слухаць, то глядзіце і слухайце, а мы вам напрыканцы собачку говорящую покажем. Зараз дадзім каманду рэдактуры, каб вучылі собачку размаўляць. Ксёндз Андрэй, жарты жартамі, але я знаю, што тэма у нас сур'ёзная, бо вы паднялі такі цяжкі пласт непад'ёмнай працы. Да гэта мы таксама ўжо ведаем пра гэта. Мы ўжо бачылі вашы календарыкі з назвай. Назва правільная «Дар сэрца для Магілёўшчыны». І я вось не буду распавядаць пра гэта сама, бо ў мяне ёсць сваё бачанне, я магу пра гэта ўжо доўга распавядаць. Всё ж такі вас папрашу. Што ж гэта за праект такі, в які вы ввязаліся? Ну, гэта ідзе гаворка пра гэтую ініцыятыву, якая называецца «Дар сэрца для касцёла на Магілёўшчыне». І гэта спроба паспрабаваць хоць нейкім чынам вырашыць тыя пытанні, праблемы, якія ёсць у касцёла на Магілёўшчыне, то есть на ўсходзе нашай архідыецэзіі. А яны там есть нейкія іншыя, не такія, як ва ўсіх? Ну, так, я думаю, што трошкі ўсё ж такі ўсход нашай архідыецэзіі, ўсход Беларусі, ён адрозніваецца ад тут тэрыторый, то есть больш заходніх, больш, ну, зноў жа, парафіяльныя супольнасці у нас, на жаль, але яны невялікія. Гэта таксама звязана з пэўнымі цяжкасцямі, клопатамі. Ну і таксама, на жаль, таксама матэрыяльны стан, можна сказаць, нашых уласнасці, якая прыналежыць касцёлу, то таксама, на жаль, вельмі шмат ёсць таксама пытанняў, праблем, якія мы самі не можам проста вырашыць. Вось. І ведаеце пра гэту дапамогу, то есть это вось толькі ў гэтым годзе нам... Не скажыце пра дапамогу, вы яшчэ скажыце, вось вы паднялі такую тэму Магілёўшчына, а там што, кроме Магілёўскай катедры, яшчэ штосьці ёсць? Правакацыйнае пытанне. Ёсць, конечно. А што там ёсць? Мы ўвогуле святары, якія працуем, спрабуем працаваць, хоць можа ёсць меркаванне, што мы там ўвогуле нічым не занимаемся, можам толькі тэлебачанне глядзець, там адну імшу адслужыць і задраць ногі на канапе і сядзець сабе. Вось, гэта не зусім так. На Магілёўшчыне ёсць, акрамя Магілёва, яшчэ ёсць парафіяльныя супольнасці. Не ва ўсіх гарадах, нават раённых, трэба сказаць, што гэта ёсць, але тым не менш, то есть, акрамя Магілёва, у Магілёве ўвогуле ёсць 3 парафіі, каб так разумелі, але акрамя Магілёва яшчэ ёсць Бялынічы. Бялынічы, напэўна, чулі, Маці Божай Бялыніцкая, там трансляцыя ёсць з Радыё Марыя, але ёсць яшчэ Шклоў, ёсць Фашчаўка, ёсць Горкі, ёсць Мсціслаўль, ёсць Чавусы, ёсць Касцюковічы, ёсць Крычаў. Гэта я пра магілёўскі дэканат. Я разумею, колькі з гэтых мясцінаў, за колькі з іх адпавядаеце вы? Я на сённяшні дзень адказваю за 4 раёны, то есть за Горадскі, за Дрыбінскі, за Чаўскі і за Мсціслаўскі. Не малавата вы раёнаў узялі, не? Да, яшчэ хацелі нават запрапанаваць. У свой час хацелі запрапанаваць мне, прапанавалі, па сутнасці, апекавацца Чэрыкавым. Гэта 111 кіламетраў у адзін бок, і я ездзіў бы праз парафію, у якіх былі святары. Цяпер там няма, а раней былі, то есть, але я адмовіўся. Слухайце, а калі вось вы пра адлегласці кажаце, колькі ў сярэднім адлегласць вашай вандроўкі нядзельнай па імшах? У мяне ўсё вельмі проста. Горкі, Чаўсы, гэта 78 кіламетраў. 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 78 к
Чаўсы Мсціслаўль гэта 60, ну і пасля 60 Мсціславу Горкі. Вось так выглядае. То есть 205-210 кілометраў. А ўсе святары астатнія, якія там служаць, колькі вас там, дарэчы? Нас, насамрэч, з кожным годам памяншаецца. А што так? Ну, я не ведаю. Не падабаецца Магілёўшчына? Нема занадта хіба ахвотных святароў працаваць на ўсходзе Беларусі. Ёсць выпадкі у нас, здаецца, калі не памыляюся, адзін выпадак быў, што святар вытрымаў толькі 3 дні і з'ехаў проста. Вось, ёсць выпадкі, конечно, ёсць выпадкі, напрыклад, князя Андрэя Далянскага, які з 98-го года служыць на Магілёўшчыне, і вось ён у Касцюковічах ад самага пачатку, па сутнасці, там, з 99-го года, і вось ён уже, шмат гадоў. Я немного, там, 11 гадоў, всё. Хаця у Горках, мне здаецца, больш 11 гадоў ніхто больш не вытрымліваў, потому я ўжо таксама такім старажылам, можна сказаць, з'яўляюся. А так нас не шмат ёсць. Ксёндз Андрэй Далянскі ў Касцюковічах, які апякуецца таксама Крычавам. Я апякуюся вось Чаўсам і Мсціслаўлем. Ксёндз Міхал Бубен апякуецца Шкловам і Фашчукай. Пасля таксама ў Бялынічах ксёндз Юзуф Серпейка. Пасля у Магілёве айцы Кларытыны, гэта айцец Ежы Вішхоўскі і айцец Віталій Чабатар. Яшчэ ёсць парафія, якой апякуюцца дамініканцы, айцец Раман Шульц. І ў парафіі ў Небаўзяцця Найсвяцейшай Дзевы Марыі і святого Станіслава, у так званым старым касцёле, ёсць 2 вікарых. Гэта ксёндз Павел Сідарэнка і ёсць ксёндз Еўген Палаўнёў, недаўно стаў. І пакуль што адказны за парафію, вось менавіта ў Небаўзяцці адказны біскуп Александр Яшэўскі. Каму вы служыце? Там у вас у кожнага па аднаму верніку в парафіі ці па 2? Я спецыяльна задаю правакацыйныя пытанні, я ведаю, пра што я пытаюсь, я там была. Па 2, але так у сярэднім мы лічым, што ў нас 15-20 чалавек. На кожную парафію? Не на кожную, так, сярэдняя. То есть где 2, где 20? Так. Здесь так. То есть 2 там уже нема. Там, допустим, у Мсціслаўлі цяпер там 6 чалавек прыходзіць, так, плюс-мінус. Але ўсё роўна гэта як бы не шмат. Мы гэтага маем такую рэальнасць, у сэнсе, мы так рэальна падходзім, ведаеце, мы не вітаем у такіх ружовых акулярах, але ў той жа час, і нашыя магчымасці проста як парафіяльных супольнасцей нас вельмі абмежаваныя. У сэнсе, што можна занадта зрабіць 6 чалавекамі, хоць яны вельмі ахвярныя, яны хочуць штосьці зрабіць, але магчымасці абмежаваныя. Этим людям, якія там жывуць і ходзяць в касцёл, ім неабыякава касцёл і іх там удзел у ім. Іх не трэба туды цягнуць. Заставляць, прымушаць вось. З гэтым складана, таму што трэба мець свядомасць таго, што Магілёўшчына, увогуле Магілёўскі рэгіён, гэта ідэя была такая ў савецкі час зрабіць такім тэрыторыяй выключнай атэізма, узорнага атэізма. І таму гэта ўсё вельмі складана, да, то есть у некаторых нашых гарадах касцёлы нема 150 гадоў. То есть нема такой прысутнасці відавочнай, да, скажем так, сакральнай, будынка сакральнага. То есть людзі не маюць магчымасці, не мелі магчымасці удзельнічаць у богаслужэннях нават цяпер, да, то есть, вядома, узнікаюць пытанні такой пэўнай аптымізацыі, скажем так, нашай дзейнасці, у сэнсе, што нема святароў. Всех католікаў переселіць в одно место, вось, да? Але ідзе гаворка, што той самы вернік у Мсціслаўлі, ведаеце, бліжэйшы касцёл, скажем так, бліжэйшы пункт ад Мсціслаўля гэта што? Гэта 40 кіламетраў Крычаў. Ці паедзе чалавек, да, улічваючы, допустим, што можа машыны не мець, аўтобусы, яны таксама ходзяць, скажем так, па-рознаму. В сэнсе, не знаю, як тут, але на ўсходзе там у нас гэта вельмі складана. Што Горкі 60 кіламетраў, Чаўсы 60 кіламетраў. Магчыма, там раз у год, 2 разы ў год чалавек прыедзе на святую імшу, але кожную нядзелю, я думаю, што наўрад ці. А чаму вас гэта непакоіць?
ну што ён не паедзе на імшу далёка. Чаму ну вот вы святар, канешне, мусіце апекавацца душамі людзей, весці іх да пана Езуса, але ну што, ну не паехаў, ну такой яго выбар. Чаму вас гэта трывожыць? Справа ў тым, што па сутнасці ён выбару не будзе мець, такі чалавек. Чалавек, які, калі мы пазакрываем нават самыя маленькія парафіі, парафіяльныя супольнасці на Магілёўшчыне, мы людзей пазбаўляем выбару ўвогуле прыйсці, памаліцца. Не, я разумею, што там, напрыклад, у Расіі там зусім іншыя адлегласці, там і 1000, і 2000 кіламетраў. Гэта ўсё зразумела. То есть, у той жа час, ну, наколькі магчыма, я ведаю, я памятаю дзень, калі я прыехаў на Магілёўшчыну, я думаю, што я буду помніць дзень, калі я выеду з Магілёўшчыны, але пакуль я там, пакуль я на Магілёўшчыне, я буду спрабаваць усё, што ў маіх сілах, каб дапамагчы людзям. Ну, прынамсі, не перашкодзіць людзям знайсці гэты шлях да Бога. Я думаю, так. Ксёндз Андрэй, які базіс ёсць для гэтага цяпер? Раскажыце пра касцёлы, якія там існуюць, у якім яны стане. Не смешна. Умееце, вы умееце. Калі я... Для мяне Магілёўшчына, так, калі казаць шчыра, для мяне Магілёўшчына з'яўляецца такім сімвалам адраджэння нашага касцёла. Можна сказаць так. Ён адраджаецца, ще неяк адрадзіцца не можа. Можна казаць? Не можна. Вылезаць уже не можна, вы сказалі позна. Вось, у тым сэнсе, што, ну, на жаль, ён у нас яшчэ, можна сказаць, у такім стане увесь час яшчэ мы не можам вылезці ніяк з таго, каб людзі мелі нармальнае, годнае месца малітвы, напрыклад, да? То есть, на жаль, тыя будынкі сакральныя, якія ў нас ёсць, у большасці выпадкаў яны патрабуюць, ну, капітальнага рамонту, напрыклад, а некаторыя немагчыма аднавіць. Нам хочуць, напрыклад, улады свецкія перадаць будынак касцёла кармеліцкага ў Мсціслаўлі. Вельмі старажытны касцёл. І крыўдзіцца на нас, што ён у нас, што мы яго не можам узяць, да? Што мы адмаўляемся. Ну, але гэты касцёл патрабуе велізарных інвестыцый, ну, так, наўскідку, 3-4 мільёна. Так, я думаю, што так, спадар Алесь, ён там шмат пра гэта расказвае, ці раз на тое сама. Мне здаецца, калісьці мы з вами былі там раз. Так, я просто хочу гэта падсумаваць і вкласці фармат адной праграмы, каб людзі разумелі, што там ёсць. Ёсць старыя касцёлы, якія разбураныя, ёсць новыя касцёлы, якія, на жаль, скажам так, недабудаваныя. 20 гадоў, допустим, я адказны канкрэтна за Чаўсы, 20 гадоў назад была будоўля замарожаная, я не разумею чаму. Але была замарожаная. Ну, так сталася, што ксёндз арцыбіскуп папрасіў мяне гэтым, ну, не то што заняцца парафіяй, конечно, но але ўсё ж такі мы таксама прыйшлі да такой высновы, што трэба з гэтым штосьці зрабіць. А яно стаёць і разбураецца на вачах, так? Конечно. То бок тое, што ўжо вклалася, і вклалася там значныя сродкі, потому што там, ну, там будынкі, там же, ну, не просто там фундамент, напрыклад, да? Там ну, не, што за Чаўсаў, то это канкрэтна такі дастаткова капітальны будынак, і калі б яго так прывесці поўнасцю да ладу, допустим, там магло б жыць некалькі святароў, такі міні-кляштар, можна сказаць, дзе маглі б абслугоўваць парафію, суседнія парафіі нават, да, то есть такая база была б, можна сказаць. Крычаў, гэта маем капліцу, якая зроблена са звычайнага дома. Да, то есть гэта будынак набыты дзесьці ў 2006, пэўна, 2007 годзе, можа, трошкі раней. Ну, я там просто не быў яшчэ тады. Вось, была зроблена капліца, на жаль, ну, з цягам часу трошкі будынак быў занядбаны настолькі, што сёння ён патрабуе капітальнага рамонту, там згніла падлога, цячэ дах. На жаль, хоць там было атапленне, а яго не выкарыстоўвалі, і гэта ўсё прывяло да таго, што, ну, будынак у вельмі аварыйным такім стане, і цяпер гэта трэба нейкім чынам таксама штосьці зрабіць. Таксама у Мсціслаўлі, там, дзе мы молімся, то есть мы выйшлі з касцёла, таму што, ну, мы не можам яго ўзяць, і цяпер багаслужэнні адбываюцца ў доме парафіяльным.
галоўны уваход у дом гэта згніўшая падлога, да? То есть мы заходзім праз кацельную цяпер. Вось. І просто хацелася б гэта просто, там не трэба нам залатых сцен, залатых алтароў, да? А трэба прывесці ў парадак тое, што занядбана і што можна яшчэ паправіць. Вось, ну. Я бачу, што вы не весёлы, калі вы про это кажаце. Вам баліць? Не весёлы, бо баліць, конечно, баліць. Баліць я перажываю, таму што я бачу, што калі мы яшчэ пару гадоў гэта не зробім, не займёмся гэтым, гэта ўвогуле будзе прасцей збурыць поўнасцю. Каб гэтага не было. Прыйці і збурыць касцёл, рэшткі касцёлаў, недабудаваны касцёл, хату, у якой маліліся людзі. Можна проста збурыць, і нічога не будзе. В прынцыпе, можна ўсё збурыць, знаеце. Можна закрыць радыё Марыя. Таксама вось добрый, то бок можна все. Мы свабодныя людзі і мы можам себе ўсё пазволіць, все збурыць. Скажыце, калі ласка, вось вы з чаго вось вы цяпер бы пачалі з першага? Што самае вось важнае для вас цяпер зрабіць? Вы вярнулись туды напрыклад, з дапамогай, хтосьці вклаў сваё сэрца в той рэгіён, в Магілёўшчыну, в тую. На якую капліцу першую наваліцеся? Мы працуем цяпер, канкрэтна ксёндз Андрэй Далянскі расчышчае тэрыторыю каля Крычаве, робіць падрыхтоўчыя працы для таго, каб парамантаваць таксама і падлогу, рыхтуемся да таго, каб ўсё ж такі ў наступным годзе магчыма зменім дах. Ну, гэта ўсё залежыць трошкі не ад нас. Вось, у Мсціслаўлі я прызнаюся. Ведаеце, мы што можам, то робім. Я замовіў ужо вокны, таксама ўжо купілі дошкі для таго, каб парамантаваць дах. Там, дзе мы тады за храст на машыне, вот в том касцёле вокны будуць нарэшце? Не. А ў Чаўсах мы працягваем далей працы ў жылой частцы, і таксама я трошкі не вытрымаў ўсё ж такі адносна касцёла, ўсё ж такі, хоць там няма занадта сродкаў таксама, але трошкі ўнутры выгляд касцёла, ну, спадзяюся, што зменіцца ў лепшы бок. Ну, мы не можам пакуль вокны памяняць, але купіў я на Вальбересе, як называецца, вітражнай плёнкі, мне нават смяяліся, што я ўжо некі аптавік стаў, бо купляў іх хіба 15 пакетаў по 2 штукі, то есть там, ну, як бы глядзелі як на шалёнага. Вось, але мы так зрабілі такія на вокнах такія крыжы вітражнай плёнкай, ну, таксама там, і таксама трошкі алтарную частку, мы прэзбітэрыум, алтарную частку, там, дзе адбываюцца богаслужэнні, мы таксама трошкі так прывялі ў парадак таксама. Ну, купіў мікрафоны, тому што мне, ведаеце, ўжо надакучыла з мікрафонамі, якія трашчаць, там, пішчаць, это заінвесціравалі ў мікрафоны такія беспроводныя, нават такія, некія, такія на батарэйках, на акумулятарах такія. То есть ўжо праводоў няма вот этих всяких кабелёў, а просто так даволі, ну, так прикольно. Вось, ну і так потихоньку, то есть. Праект «Дар сэрца для касцёла на Магілёўшчыне». Чыя ідэя? Гэта ідэя, я б сказаў бы, хачу сказаць аб тым, што гэта ідэя такая калектыўная, можна сказаць, духавенства Магілёўшчыне, хоць можа не ўсе да гэтага прызнаюцца на сённяшні дзень. Ну, прынамсі, як я ведаю, што прынамсі 10 гадоў мы размаўлялі і размаўляем, і пэўна і будзем размаўляць пра тое, што нам патрэбна дапамога. Неаднойчы я асабіста таксама прамаўляў да нашых святароў, духавенства нашай архідыяцэзіі. Размаўлялі мы пра ўсе гэтыя праблемы і з князом арцыбіскупам Тадэушам Кандрусевічам, і з біскупам Казімірам Велькасельцам. Ну і, конечно, я таксама, як толькі князь арцыбіскуп Станіўскі заступіў на сваю пасаду, я не саромеўся, я адразу расказаў, папрасіў такую прыватную размову і расказаў, якія ёсць праблемы, і, ведаеце, агучыў і кажу, што трэба, і сказаў тады, што трэба нейкім чынам нам дапамагаць. Былі розныя, ведаеце, варыянты на працягу гэтых 10 гадоў. На жаль, усё гэта заставалася толькі на размовах, нічога канкрэтнага. І гэта, ну так, ведаеце, не дапамагае таксама, да, бо
калі хтосьці просто гаворыць, ну так, трэба, ну ты там маліся, у тебе там праблемы, ну ты маліся, праблемы вырашуцца. Альбо калі хтосьці гаворыць, што ну прыйдзіце заўтра, альбо на наступным годзе звярніся, альбо а трэба сёння, да? То есть так як з радыё Марыя, да? То есть трэба то есть уже праз нейкі час можа будзе неактуальна ўвогуле. Вось, але мы прапанавалі, былі розныя варыянты, напрыклад, прапанавалі рабіць канкрэтна ў архідыецэзіі, бо ідзе гаворка канкрэтна, чаму вось менавіта гэта ініцыятыва, яна датычыць нашай мінска-магілёўскай архідыецэзіі. Яна пакуль не датычыць касцёла ў Беларусі так поўнасцю, да, на ўсе дыецэзіі. Гэта трошкі зусім іншая справа. І я супраць таго, каб я асабіста супраць таго, каб была яна цяпер на дадзены момант на ўсю Беларусь. Бо я б на месцы біскупаў Гродзенскага ці Віцебскага я б запытаўся у нас, а што вы самі зрабілі, што вы самі паспрабавалі зрабіць, каб дапамагчы. Ну, вось, таму вось узнікла, і былі розныя варыянты, да, то есть, напрыклад, была агучана такая прапанова спонсарскіх парафій, то есть, допустим, вялікая парафія канкрэтна дапамагае парафіі на Магілёўшчыне. Ой, то мы тут на лавачке на Гаварэ придумали гэтую ідэю. Вось, не, это не... Да наша была ідэя. Не, это гадоў 9, можа 8 гадоў назад, вось, пра гэта размаўлялі. Таксама была прапанова была аб тым, каб зрабіць, ну, ведаем, што ахвяраванні, якія складваюць людзі падчас святой імшы, нядзельныя, да, то есть ці ва ўрачыстасці, напрыклад, да, то есть гэта ж, што біскуп можа вызначыць, ну, прызначэнне гэтага ахвяравання, да, то есть і вось это менавіта збор ахвяраванняў была прапанова зрабіць некалькі разоў у год, канкрэтна ў нейкія нядзелі зрабіць збор ахвяраванняў менавіта, што ён прызначаны для Магілёўшчыны, да. Вось, і ўсе гэтыя, таксама была нават камісія зробленая, такая створаная, і мы нават размаўлялі пра, ведаеце, не толькі пра, скажем так, гэтыя нейкія інвестыцыйныя праекты, да, каб штосьці прывесці ў парадак, але нават утрыманне, таксама, ведаеце, нават звычайнае штомесячнае утрыманне парафіі, то есть выдаткі гэтыя, якія звязаны з камунальнымі аплатамі там, і гэтак далей. То есть таксама у нас ёсць пэўныя, скажем так, ёсць праблемы. Ну, парафіі фінансава не рэнтабельныя, да, то есть вось, і нават была гэтая камісія, вось мы там тады запрапанавалі, што парафія будзе нейкі фонд, зноў жа невядома, як ён быў там, вось менавіта як бы ён там папаўняўся, але там парафія атрымлівала б там, не ведаю, штомесяц па 500 рублёў на такое умацаванне матэрыяльна-тэхнічнай базы, можна сказаць, да, можна было б выкарыстаць для аплаты бягучых выдаткаў і гэтак далей. Но, на жаль, ну, камісія гэта сабралася, там прапановы былі агучаныя, пасля гэта ўсё, прабачце, так заглохла. Засталося дзесьці па дэканатах, таму што арцыбіскуп Тадеуш ён не прыняў рашэнне, бо ён мог прыняць такое рашэнне без праблем, вось, але ён вырашыў запытацца меркавання ў нашага духавенства архідыецэзіі па дэканатах, ну і нейкім чынам гэта ўсё сціхла, скажем так. Сціхла, вось, ну, але ў гэтым годзе мы паспрабавалі нейкім чынам аднавіць. Мы размаўлялі з нашымі святарамі на Магілёўшчыне, вось. Ну, а я ў мінулым годзе таксама паспрабаваў менавіта з гэтымі адносна гэтых чаўсаў, там, дзе недабудаваны касцёл, я паспрабаваў у мінулым годзе такое распаўсюджванне цаглінак гэтых адносна чаўскай парафіі. Гэта было зроблена трошкі інакш. Гэта было зроблена так, што я выступаў перад нашым духавенствам на пастырскім спатканні, былі падрыхтаваныя канверты, такія пакункі з цаглінкамі, там, са зваротам парафіі, да, да парафіі. Вось, і святары парафіі маглі ўзяць гэтыя, паўдзельнічаць у гэтым дабравольна зусім. І дзякуй Богу, мы, дзякуючы гэтаму, сабралі там, можа, не такую вялікую суму,
але таксама гэта быў нейкі ўнёсак для нашых гэтых прац, якія мы там вядзём. Таму лічуючы таксама гэты пазітыўны такі ўсё ж такі, хоць там ёсць, конечно, нюансы, бо, на жаль, я спадзяваўся, што больш будзе паўдзельнічае парафій. Так не атрымалася, але дзякуй Богу і за гэта. Вось, але і ўлічваючы гэты вось досвед, скажам так, я запрапанаваў князю арцыбіскупу менавіта вось такую прапанову, каб зрабіць такое распаўсюджванне цаглінак, але ў абавязковым парадку ва ўсіх парафіях, без выключэння. Гэта ўжо больш сур'ёзней, да? То есть, таму што гэта больш сур'ёзней так выглядае, і гэта такая сапраўды спроба дапамагчы і арцыбіскупу, ну і святарам Магілёўшчыны таксама, да, і парафіям Магілёўшчыне, прынамсі паспрабаваць вырашыць тыя праблемы, якія ёсць. Вось, як так. Я ведаю, што гэтая ініцыятыва атрымала такі всплеск розных меркаванняў, палярных. Вы баялись такой рэакцыі? Я? Маральна я быў падрыхтаваны, але я не думаў, што будзе... Я быў падрыхтаваны на тое, што будуць розныя меркаванні. Але не быў падрыхтаваны да таго, што будуць некаторыя аж такія меркаванні, якія я пачуў. Я не буду іх агучваць, таму што лічу, што гэта неканструктыўна. І я думаю, што тыя святары, канкрэтна, якія агучылі такія меркаванні, бо ад свецкіх людзей, я б не сказаў бы, што ад свецкіх людзей я больш чуў менавіта пазітыўныя водгукі, больш такіх негатыўных настаўлений ёсць трошкі ў некаторых святароў. Не ўсіх. Дзякуй Богу, іх хіба нават не большасць. Вось. Я лічу, што гэтыя негатыўныя такія незразумення, вось гэтай, што ў гэтым трэба паўдзельнічаць, гэта таксама неразуменне ўвогуле, што такое касцёл. Што касцёл ці парафія гэта не ўласнасць святара канкрэтна. Ці нават, што я магу па-рознаму сам асабіста адносіцца як заўгодна да того ці іншага, але калі гэта ёсць штосьці такое агульнадыяцэзіяльнае, то гэта мяне забавязвае проста не перашкаджаць. Можа не дапамагаць, але не перашкаджаць. І не казаць катэгарычна «не, я не буду». Альбо, я не уяўляю, як можна пры здаровым розуме сказаць, што у маёй парафіі такой ініцыятывы не будзе, такая ініцыятыва не будзе рэалізавана. Ён спрабаваў абараніць іх ад валнення, хвалявання за Магілёўшчыну. Магчыма. Может, люди усхваляваліся бы вельмі моцна и отчули бы, какую-то в организме неёмкость. Так. А он хотел, это спынить. Я спробую как-то помягче. Розныя былі меркаванні, але ці зварушылася гэтая справа з зіро? Так, трошки, яна вырушылася, спачатку ксёндз арцыбіскуп выдаў дэкрэт, да, то есть аб зацвярджэнні гэтай, названа гэта душпастарская праграма такой дапамогі. Парафіі атрымалі гэтыя цаглінкі, у кожнай было раздадзена па дэканатах, там трошки, можа, не зусім удала гэта выйшла трошки, таму просім прабачэння таксама. Але тым не менш парафіі ўсё ж такі атрымалі. Мы чакаем там на зварот цяпер ад святароў, таму што там дасланы матэрыялы, то есть не толькі цаглінкі, але таксама дасланыя такі зварот да душпастараў, да, то есть пэўныя такія заўвагі, як можна ў гэтым паўдзельнічаць, хоць это таксама там да канца кожны душпастыр можа па-свойму у гэтым паўдзельнічаць, напрыклад, бо мы там прапанавалі
мы прапанавалі там ладзіць такія пэўныя спіскі, да, каб зазначыць тых людзей ахвярадаўцаў, але гэта не прынцыпова таксама, да, ведаю, што ў некаторых парафіях паставілі скарбонкі, расклалі гэтыя картачкі таксама, да, то есть гэта ўсё магчыма і без всякіх праблем. То бок форма арганізацыі гэтага может быць любая. Так, Важна, так, чтобы так, данеслі да людзей так, і так. патлумачылі ім, дзеля чаго гэта ўсё робіцца. Правільна я разумею? Так. Ну, ёсць розныя галасы, напрыклад, многія пытаюцца, і не толькі святары, пытаюцца, а як гэта будзе распаўсюджвацца, што як гэта будзе, это, ведаеце, такая дзяльба кабанчыка, да? Такая, Ну, да. яшчэ не злавілі, а ўжо хочам падзяліць. Вось. Не, ўсё будзе дастаткова празрыста. Я запрашаю, там у нас старонка дэканальная ёсць, там ёсць пра гэтую ініцыятыву, там ёсць апісанне таксама праекта, такое больш падрабязнае. Ну і калі казаць так асабіста, то я да распаўсюджвання гэтых сродкаў, размеркавання гэтых сродкаў, я асабіста не буду мець дачынення. Гэта будзе вырашаць камісія, у якой складаецца прадстаўнік Магілёўскага дэканату, вось прадстаўнік будзе таксама Бабруйскага дэканату і эканом Мінска-Магілёўскай архідыецэзіі. Як яна будзе размяркоўвацца, святару Магілёўшчыны трэба будзе напісаць праект, такі запрос на дапамогу. То есть у якім трэба будзе апісаць, допустим, нейкая праблема. Напрыклад, я прызнаюся, я напісаў на такую акцыю душпастырскую, можна сказаць, спартыўныя спатканні ў Магілёве. То есть у нас былі некалькі гадоў таму, у нас былі такія спатканні, мы футбол гулялі. Вось, паміж парафіямі, да, то есть так сабіралася там 10-12 чалавек по-рознаму. Вось, ну і для таго, каб, вядома, аплаціць залу тую саму, да, каб можна было там нават мячы нейкія купіць ці штосьці, нейкі інвентар, я напісаў такі праект, да, што прыблізна ў год на гэта трэба мне столькі-то і столькі-то, што уклад уласны ў мяне асабісты столькі-то і столькі я магу сам, вось, і прашу дапамогі такой-такой. І я гэты запрос дашлю гэтай камісіі, а яны ўжо разглянуць, калі змогуць, калі будзе нейкая там сума, і яны траіх вырашаць пазітыўна, то атрымаем такую дапамогу. Не атрымаем, ну нічога страшного. Александр, то бок гаворка пра дапамогу і дар сэрца для касцёла на Магілёўшчыне, гэта не толькі ўласна для будынкаў, гэта таксама і для таго, што можна зрабіць в плане душпастарства. Конечно. Бо справа ў тым, што глядзіце, мы працуем у такіх тэрыторыях, дзе мы, напрыклад, нам трэба было б раздаваць малітоўнікі. А мы гэтага не можам зрабіць, ну, раздаваць, таму што яны каштуюць, як не знаю што. То есть, таксама, не заўсёды чалавек там на Магілёўшчыне можа купіць так адразу малітоўнік, напрыклад, да, то есть, вось, такую літаратуру рэлігійную, да, то есть, да, у нас ёсць пры парафіях бібліятэкі, але, таксама это не тое трошкі, да. То есть нам, для таго, каб, зноў жа, напрыклад, не ведаю, часам трэба прывезці бабульку нейкую, да, то есть, я вот возіў 10-15 кіламетраў ад горак, я возіў людзей, то есть, на імшу і потом з імшы. Кожную нядзелю, то есть. Але вядома, што машына не ездзіць на паветры, да, то есть, на вадзе. Вось, таму з гэтым усім таксама такая, ці нават выезд нейкі, допустим, патэнцыяльна нейкі моладзі, напрыклад, да, то есть, той самы Буцел паехаць нам 400 кіламетраў в один бок. То есть, это выдатак, слухайце. Я прям чую, як мне падказваюць вушы. А што, у вас там ёсць моладзь? Ёсць трошкі. Можа, не так можа быць болей моладзі. Не так шмат, але яна ёсць, можа і не шмат, але яна ёсць, і напрыклад, у парафіі Святога Антонія, асабліва у Магілёве, такая групка моладзі, якія нават і чуванні ладзяць, і адарацыі ладзяць, і спатканні, зноў жа, і спартыўныя, да і не толькі, нейкія культурныя, там яны там розныя там сцэнкі робяць, там тэатр замуцілі, зрабілі такі, да, то есть, мы спрабуем, да, можа не ўсё атрымліваецца, то просім прабачэння, да, то есть, нават
ну, такія простыя рэчы, да? То есть нам нават самыя простыя рэчы на Магілёўшчыне часам становяцца такой душпастырскай акцыяй. Ну, што казаць, калі, напрыклад, у Мсціслаўлі пясок немагчыма купіць. А шчабёнку я ўжо не кажу. Чаму? Што? Ну, Всё немагчыма. выкарысталі? Немагчыма, то есть, ну, і невядома, дзе там, допустим, мы цяпер думаем, пясок вроде бы удалося дамовіцца. А шчабёнку прыйдзецца купляць хіба ў Крычаве альбо ў Горках, да? То есть это будзе каштаваць, ну, 40-60 кіламетраў дастаўка, да? То есть это зусім іншыя грошы. Якія яшчэ там ёсць такія праблемы, якія для тых, хто жыве ў іншых рэгіёнах Беларусі, могуць падацца смешнымі? Я не ведаю, што за... Ну, вот какой-то такі, ну, з чым вы сутыкаецеся там, што, ну, для завода звычайнага чалавека будзе, ну, Ну, я не ведаю, насколькі смешна, калі, напрыклад, святар у буднія дні моліцца адзін, калі людзі не прыходзяць на святую. А вот вам зразу вот эти тыя злыя, якія мне вушы шэпчуць, мне адразу кажуць, і вот вас там ніхто не моліцца у будні дзень, адзін сам святар, навошта ім касцёлы будаваць яшчэ? Я калі-то, здаецца, казаў, вось, я на Магілёўшчыне перажыў адзін з такіх самых шчаслівых момантаў свайго святарства. Это тады, калі першы раз у Горках прыйшлі людзі ў будні дзень на святую імшу. Ведаеце, і мне здавалось, мы тады маліліся ў пакойчыку у нашай парафіяльнага дома, там, дзе мы тады рабілі відэо знімалі. Вось, і мне здавалася, што там так много людзей, хоць было толькі 2 чалавека. Вось, людзі не маюць, ну, светскія людзі не маюць абавязку штодзённа быць на святой імшы. Ну, у буднія дні не маюць абавязку. Нават больш того, нават ксёндз не мае абавязку. Прынцып, если так разобрацца. Касцёл заахвочвае, да, і такое права, ну, і добра у нас, што ёсць святары на Магілёўшчыне, якія сядзяць на месцы, вось, і штодзённа, амаль што штодзённа служаць святую імшу, багаслужэнне. То есть даюць магчымасць. Ці людзі скарыстаюцца, гэта трошкі іншая справа, да? Але зноў жа, нават такая малітва без удзелу людзей, ну, это таксама дзейсная малітва, таму што мы ж яднаемся, ну, з усім паўсюдным касцёлам, з усімі святымі. Ну, калі так сур'ёзна, я цяпер без жартаў кажу. Я часам табе, так як мы молімся, ну, малюся ў пустой капліцы, скажам так, то кажу, часам не маю праціснуцца, і ўсе святыя, і Пётр і Павел, і гэтак далей. То есть, думаю, натоўп проста. Ну, то есть, ну, это калі, ну, але я думаю, што нават у вясковых парафіях ёсць таксама такая праблема, я думаю, ўжо ў буднія дні не заўсёды там прыходзяць людзі на святую імшу, да? Ну, гэта праблема інтэнцый, напрыклад, калі так казаць. Першыя гады ў мяне на Магілёўшчыне была адна парафіяльная інтэнцыя на паўгады. Ось. Я думаю, што, можа, у нас не все разумеюць, а чым ідзе гаворка, калі мы кажам слова інтэнцыя. Ну, нас глядзяць яшчэ не толькі католікі, я ведаю... Інтэнцыя — гэта ахвяраванне, якое складваецца... Інтэнцыя — гэта ахвяраванне, якое складваецца за цэлебрацыю святой імшы, да, як падзяка, удзячнасць святару, і гэтая святая імша ахвяруецца ў канкрэтнай нейкай просьбе, да, то есть, вось... Ну, дык, і вось гэтая, па сутнасці, гэтая інтэнцыя, скажем так, гэтае ахвяраванне, яно прызначаецца канкрэтна для святара. То есть гэты святар можа ўзяць сабе, скажем так, у кішэні, як заробак такі пэўны. То бок яшчэ раз патлумачым вось тое, што збіраецца в касцёлах у нядзельнай святой імшы, гэта не прызначана для заробка святара. Гэта не святару. Гэта ахвяраванні, якія збіраюцца падчас святой імшы, вот у нядзелю ці ў святы нават, гэта ўсё ідзе на парафію. На парафію. Альбо у тых, зноў жа, у тых інтэнцыях, у тых архібіскуп можа прызначыць нейкая канкрэтную цель, мэту, да? Альбо, напрыклад, калі сталіца апостальская, да, то есть, альбо, не ведаю, місійны нейкі там тыдзень ці што, да, то есть, ці на семінарыю, ці на карітас, ці, напрыклад, на радыё Марыі магло б быць, да? Магло б быць, па сутнасці. Магло б. Ну, то бок, вот адна інтэнцыя на год, на паўгады, прапрашаю, это был асабісты заробак святара, і гэта была перамога, бо звычайна іх няма. Не, цяпер больш-менш у сярэднім
3-4 ў месяц інтэнцыі у мяне ёсць. Парафіяльных. Вот я чым зазначаю, што гэта ад парафіі. Там у некаторых у нас можа трошкі лепш, трошкі больш, да, але плюс-мінус такая вот у нас на Магілёўшчыне такая сітуацыя, то есть гэта значыць што? Гэта значыць, што хочаш не хочаш прыходзіцца святару дзесьці шукаць гэтыя інтэнцыі, так званыя дансісы, да, інтэнцыі Богу вядомыя, гэта той самыя грыгарыянкі, тыя самыя розныя гэтыя навенны, да, у задушы чысцовы і гэтак далей. То есть калі ёсць магчымасць, то нам дапамагаюць. А калі няма, ну то няма. Ну так, і 4 чалавекі на імшы. І как бы таца прыкладна рублёў 20. Таца, ну так, ну, але людзі вельмі ахвярныя, то есть трэба сказаць, што калі я лічу, што людзі аддаюць все то, што могуць аддаць. Я лічу, што калі б у нас увогуле ў касцёле ў Беларусі былі людзі такія ахвярныя, як на Магілёўшчыне, то мы тут горы звярнулі б. Ну, так, глобальна кажучы. Хоць таксама няма чаго гаварыць, людзі і ўсюды ахвярныя, толькі з часам, можа, мы, святары, не ўмеем гэта выкарыстаць належным чынам. Ну, я не буду пра гэта больш. Я ведаю ахвярных людзей, іх шмат на радыё Марыя. К нам ходят людзі, которые хочуць і тут рабіць, і ў касцёле сваім рабіць, і яшчэ іншаму касцёлу дапамагчы. І пра Магілёўшчыну яны слухаюць з цікаўнасцю і жаданнем дапамагчы таксама. Важна не будаваць сценаў вот, паміж гэтай інфармацыяй важнай і тымі людзьмі, якіх гэтая інфармацыя кранае. То бок сапраўды ёсць людзі, якім Магілёўшчына, альбо радыё Марыя, альбо іншыя мясціны на карце Беларусі з іх праблемамі, яны ім неабыякавы ну, па розных прычынах. Важна не перашкаджаць ім гэта пачуць і самім прыняць рашэнне, што яны могуць і хочуць падтрымаць, а што не хочуць. Вось неяк так. Хацела яшчэ запытацца, а пра што я хацела запытацца? Я хочу сказаць, што калі мы былі на Магілёўшчыне у вас у гасцях, мы пасварыліся паміж сабой в камандзе радыё Марыя. Першыню ў жыцці. Мы не сварымся, звычайна. Але ў нас там былі, как бы, был такое столкновение меркаванняў наконт таго, што мы ўбачылі навокал. І асабіста я кричала кепскія словы. Я вось ехала сярод гэтага ўсяго, гэта было 29 лютага, гэта был апошні дзень зімы. І ўсё было настолькі непрывабным, настолькі яно было непрывабным, ну, никак, ні воку, ні сэрцу, асабліва, калі ты там не жывеш, я разумею тых, хто там жывуць, і там для них гэта родны куточак, звонку гэта выглядала все, ну, жахліва. І мы ехалі да ксяндза Андрэя, і я думала, што я там зараз убачу? Я убачу гэтага няшчаснага ксяндза Андрэя, які запёрты ёсць там в тую Магілёўшчыну. Это я так думала. Я маю права на ўласныя думкі, прабачце мяне, калі ласка, за гэта. І мне мая калегі, вось малая Каралінка, сказала мне: Евгенія, вы кажаце кепскія рэчы. Людзі любяць гэта месца. Яны за яго адпавядаюць і робяць яго такім, як яны могуць яго зрабіць. Я кажу: нет, яны яго такім. Прабачце ўсім, хто мяне чуе, каго я не хачу правда нікога пакрыўдзіць. Але там я напаткала ксяндза Андрэя, і ён мне сказаў рэч, якая мяне ўразіла, і я дагэтуль ажно пад уражаннем прабываю. Раскажыце самі. Пра што? А вот, ну, я там кричала пра кепскае ўсё, і вы мне сказалі, што калісьці вось, ну, і што тут, навошта тут увогуле штосьці рабіць. Я агучваю тую частку меркаванняў, якая вот в канфлікце гэта меркаванняў сутыкнулася, што ёсць такая частка людзей, які кажуць, навошта там гэта рабіць, там усё так кепска, там 4 чалавекі, і ўсё кепска, не надо там нічога рабіць, хай оно ўсё там как-нибудь вот само, і пойдёмте адсюль. А вы мне сказали хорошее, что? Можете повторить? Так. Ну, по-першае, што тычыцца, вот, допустим, 4 чалавека. Па-першае, што сказаў Христос? Дзе двое ці трое сабяруцца ў маё імя, там я і сярод іх. Ну, то есть, на 4 чалавека гэта ўжо больш, чым 3, і нават 2. Таму тут, ведаеце, ўсё ж такі, напэўна, Божы провід, ну, ўсё-такі Божы провід дзейнічае, і ўжо як здавалася, што гэта касцёл на Магілёўшчыне на лапатках, на каленях, што ён ужо ў яме, што ён ужо вось-вось уже і зараз, прабачце, пасенні дых зробіць, да, то есть ўсё ж такі ён жывы. Жывы, ўсё-такі людзі там, ну, прагнуць Бога. А вось гэта пытанне пра тое, што навошта ці многія, я не аднойчы чуў гэтае пытанне ў сваім жыцці, ведаеце, ну, вось, на Магілёўшчыне. Это папулярнае пытанне, што? Пастаянна, вось, это такі
заўсёды пытаюцца, а што вы там робіце, а навошта вы там сядзіце, а чаго вы там мучыцеся, а чаго вы там мне яшчэ асабіста... А чаго вы паслалі туды Кеўліча? Мне яшчэ асабіста там, а што ты марнуеш сабе жыццё там, і гэтак далей. Ну і няма такога пытання, адказу на гэтае пытанне такога, ведаеце, вось акрамя таго, што я вам сказаў, да? Калісьці канкрэтна отец Гжегаш, ксёнжык, які працаваў у Чаўсах, ён мне растлумачыў вось гэты падыход да Магілёўшчыны вельмі проста. Конечно, быць на Магілёўшчыне святаром і вернікам таксама не аплачваецца. Не аплачваецца нерэнтабельна, але варта. Варта, зноў жа, для таго, каб людзі мелі магчымасць праслаўляць Бога. Конечно, ізноў жа, удзельнічаць у гэтай дапамозе, я так працягну, удзельнічаць у гэтай дапамозе, у гэтай ініцыятыве дар сэрца для касцёла на Магілёўшчыне, ну, не аплачваецца, да? Ну, не аплачваецца ў сэнсе, што тоже нерэнтабельна будзе, бо зноў жа мы ж просім, прабачце, не абрэжце з магазина, з крамы. Мы просім аб дар сэрца, аб тое, што таксама і вам патрэбна, і мы слухайце, я таксама чуў, неаднойчы чуў пра тое, што а што вы там узбучыліся, што толькі Магілёўшчына, у нас толькі сваіх праблем, у нас у касцёлы не пабудаваныя таксама. Я гэта ўсё, я думаеце, гэта не ведаю? Гэта ўсё вядома. Вось, і конечно, я разумею, што і тут ёсць патрэбы, і ў Мінску ёсць шмат патрэбаў, да, то есть касцёлаў сколькі недабудаваных, і ёсць, і акрамя Магілёўшчыны ёсць занядбаныя касцёлы, якія патрабуюць рамонтаў, гэтак далей, і ёсць парафіі маленькія таксама не на Магілёўшчыны, якія ўжо таксама амаль што, ну, прабачце, іх можна спакойна таксама закрываць, і яны таксама нерэнтабельныя, але таксама варта, каб там ўсё ж такі была магчымасць служыць святой імшу, была магчымасць, каб там быў святар таксама. Гэта ўсё зразумела, і таму, конечно, не аплачваецца, да, то есть не фінансава гэта, ну, нерэнтабельна, але варта ў гэтым паўдзельнічаць для таго, каб, тому што, зноў жа, разам мы сапраўды зможам больш нашмат. Разам мы можам больш нашмат, а яшчэ ён класна сказаў, ён забыўся ўжо зараз, што бачыш, вось пабудавалі тут прыгажосць. Яна сціпленькая, гэта прыгажосць. Яна сціпленькая, это маленькі касцёлак, але людзі, якія жылі навокал, паправілі свае платы і пафарбавалі іх. А за імі па ланцужку сталі фарбаваць і раўняць свае платы тыя, хто паглядзеў, што ты ўжо зрабілі, а ты зрабілі, бо касцёл. Бо сорамна пры касцёле быць у такім занядбаным стане, а там шмат што ў занядбаным стане. Ну так, з гэтым згаджуся. Дарэчы, вы-то прыехалі ў 24-м годзе, а я прыехаў у 2013 годзе. Ён бачыў гэтыя змены. І я памятаю, як выглядала цяперашняя капліца ў Горках, як яна выглядала на пачатку. Гэта быў бамжатнік. Яго з дарогі, вось той дарогі, у якой вы заязджалі на Валадар, ну, у Горкі, яго не было відаць, там быў лес. Я вось недавно там святар прыязджаў з Мінску, яму паказаў, то я сам аж у шоку быў, бо так, ведаеце, чалавек так забывае, прывыкае да добрага, вось, і забывае, як это выглядала, і таму варта часам так вярнуцца і паглядзець, што ўжо зроблена, да, то есть, каб далей таксама рухацца наперад. Ксёндз Андрэй, у нас тут 2,5 хвіліны, я хачу яшчэ раз механіку гэтай акцыі людзям даць зараз, вось што зараз яны могуць зрабіць? Калі вы хочаце паўдзельнічаць у гэтай акцыі, трэба звярнуцца да свайго святара. Калі святар скажа, што не ўдзельнічаем у нас у архідыяцэзе, не верце, то можна звярнуцца канкрэтна да нас, хто арганізатар, галоўны арганізатар, гэта, вядома, арцыбіскуп Юзеф Станеўскі, такім каардынатарам праекта гэтага з'яўляецца біскуп Александр Яшэўскі, а я дапамагаю, у сэнсе, да, то есть, тому што хоць я там і запрапанаваў гэтак далей, то я чыста дапамагаю. І ведаеце, хочацца, каб гэта было ўжо цяпер, бо ведаеце, калі мастак памёр і яго карціны сталі ўсім патрэбныя, гэта ўжо не так цікава. І акцыя прадліцца, акцыя доўжыцца да 6 жніўня, так што яшчэ ёсць час. І таксама яшчэ такая добрая навіна, гэта тое, што на буцлаўскім свяце, праўда, нам дазволілі таксама паставіць столік, і таксама на буцлаўскім свяце нам таксама можна будзе ў гэтым прыняць удзел.
І мы можам все рассветліць разам Магілёўшчыну. Яна патрабуе святла. І вашых сардэц таксама. І нашага ксяндза Андрэя трэба падтрымаць, бо ён круты, ён адзін там з этими млынамі змагаецца. Не адзін. Он не адзін. Но тут я яго аднаго бачу з сабачкам. Я не адзін. Калі ведаеце, вы гаворыце крутыя. Круты Андрэй не вытрымаў першую ноч. Выехаў. А потом яшчэ у вас был сярдэчны прыступ, я памятаю. А не, так это было. Драбяза, яшчэ хвіліну у нас ёсць. Вы разумееце, так, на Магілёўшчыне патрэбныя класныя святары, але пакуль што ёсць тое, што ёсць. Пакуль ёсць класныя. Калі не мае магчымасці даць туды крутых святароў, місіянераў, адданых Богу, то дапамажыце прынамсі тым, якія ёсць. Нам запустили собачку, показать вам яшчэ класнасць святара. Там класныя святары, і ім патрэбна дапамога. Глядзіце, што у нас ёсць. Собачка зараз заговорит. Цезар. Дайте нам дар свайго сэрца для касцёла на Магілёўшчыне. Это Цезар. Это Цезар. Вось так. Карацей, калі ласка, механіка акцыі вам ясна, ідзіце да святароў, пытайцеся, як дапамагчы Магілёўшчыне. Яна патрабуе. Альбо да ксяндза Андрэя і да вот этой всей магілёўскай брыгады, якая там адбудуе яе, зробіць маленькі, але прыгожае, падрамантуе тое, што развальваецца, і не дадзім ужо нашаму касцёлу на Магілёўшчыне прапасць, гэта нельга. Дзякуй шчыра ўсім за ўвагу і дзякуй, што так далёка да нас прыехалі. З Богом. З Богом. Дзякуй вялікі за запрашэнне. Госці ў студыі. Тыя, хто ішлі і не